Казачным дубам над Нёманам сінім хлапец прызнаваўся ў каханні дзяўчыне. І рэхам той шэпт адгукаўся між гаю: «Кахаю, кахаю, кахаю, кахаю». Я чула пяшчотнае, шчырасці поўнае, маё, беларускае, роднае, кроўнае, такое раптоўнае, такое чароўнае. Такое ласкавае, цёплае, чыстае, як сонца агністае, як Нёман празрыстае, як казка, быліна, як песня жадання. Дагэтуль зусім у жыцці неспазнаная, вясновае слова ад шчырага сэрца. Яно празвінела над хвалямі ў рэчцы, вятрыска шаптаў яго з лісцем між гаю. «Кахаю, кахаю, кахаю, кахаю». Шапталі яго сенажаці дубровы, людзьмі перачутае, некаму новае, адзінае, добрае, светлае слова: «Кахаю, люблю». Краю, бясконца я слова «люблю» паўтараю. Калоссем жытнёвым, зялёнай дуброве, кажу гэта слова на матчынай мове. Перадаем літаратурную эстафету 7 А класу. Далучайцеся.